Дієприймітник як особая форма дієслова. Агульное значение. Морфологічні приміти. Синтаксичная роля. Склонение повних дієприймітників. Правопис их склоновых каншатков. Мы окреслим агульное значение дієприймітника. Доведаемся про морфологічные приметы и синтаксичную роль дієприймітников. Будем учиться вызначать дієприймітники и отрознивать их от приметников. Правильно писать склоновые каншатки дієприймітников. Вы уже ведаете такие самостойные частины мовы, как дієслов и приметник. Памятайте, что дієслов обозначає діяння і отказує на питання, що робить, що зробить. А примітник обозначає примету предмета і отказує на питання, які, якая, якоє, якія. Визначте, якої частиною мови з'являються пропоновані слова. Які – сухі, солодкі, сіні. Гэта – примітники. Што зрабіць? Высушыць, пасаладзіць, падсініць. Гэта, вядома, дзеясловы. Але ж мы часта ўжываем у сваім маўленні такія словы, як высушаны, пасалоджаны, падсінены. Цікава, чым з'яўляюцца дадзеныя словы? Паразважаем, што яны абазначаюць. Высушаныя каласы. Каласы, якія высушылі. Пасалоджаная гарбата. Гарбата, якую пасаладзілі. Падсінены ручнік. Ручнік, які падсінілі. Гэтыя словы, так же як і прыметнік, адказваюць на пытанні, якія, якая, які. Але яны, у адрозненні ад прыметнікаў, абазначаюць прымету прадмета паводле дзеяння. А гэта значыць, што ў такіх словах злучаюцца прыметы дзеяслова і прыметніка. Такія словы называюцца дзеяприметнікі. Дзеяприметнік – гэта форма дзеяслова, якая абазначае прымету прадмета паводле дзеяння і адказвае на пытанні «які», «якая», «якое», «якія». Таким чином, дієприметник має приміти як дієслова, так і примітника. Тому не з'являється самостійною частиною мови. Пам'ятайте, каб одрозніть дієприметник від примітника, треба узнавіть дієслов, від якого він утворений. Засеяныя палі. Палі, якія засеялі. Згорнутае збожжа. Збожжа, якое згарнулі. Размяркуйце словы ў адпаведныя слупкі табліцы. Для гэтага пастаўце відэа на паўзу. Калі ласка, праверце сябе па ключы. Спадзяюся, што ў трэці слупок вы запісалі дзеяприметнікі: узвялічаны, абноўлены, абводнены, упрыгожаны, асветлены. У сказе дзеяприметнік выконвае ролю азначэння або выказніка, як поўны ці кароткі прыметнік. На двары стаяў запрэжаны конь. Конь які? Запрэжаны. Азначэнне. Жытнёвае поле даўно зжата.
Пра поле гаворыцца, што яно зжата. Гэта выказнік. Як вы ўжо зразумелі, дзеепрыметнік спалучае ў сабе марфалагічныя прыметы дзеяслова і прыметніка. Дзеепрыметнік, як і дзеяслоў, бывае закончанага і незакончанага трывання, прошлага часцей ці цяперашняга часу, залежнага і незалежнага стану. Як прыметнік, дзеепрыметнік змяняецца па родах, ліках, склонах. Памятайце, як і прыметнікі, дзеепрыметнікі змяняюцца па родах толькі ў адзіночным ліку. Перад выкананнем наступнага задання яшчэ раз узгадайце марфалагічныя прыметы дзеепрыметніка. А зараз за працу. Выпішыце са сказа дзеепрыметнікі разам з назоўнікамі, да якіх яны адносяцца. Вызначце марфалагічныя прыметы прыметніка, уласцівыя дзеепрыметнікам. На белым, адпрасаваным ручніку ляжаць адрэзаныя лусты хлеба. Падчас працы не забывайце паставіць відэа на паўзу. Праверым. Дзеепрыметнік адпрасаваным, як і назоўнік ручніку, ужываецца ў форме мужчынскага роду адзіночнага ліку местнага склону. Спадзяюся, што у дзеепрыметніку адрэзаныя вы не вызначылі род, бо ён ужываецца ў форме множнага ліку. Пры скланенні поўных дзеепрыметнікаў памятайце, як і прыметнікі, дзеепрыметнікі прымаюць форму роду, ліку і склону назоўніка. Параўнайце склонавыя канчаткі прыметнікаў і дзеепрыметнікаў у адзіночным і множным ліку. Як бачым, дзеепрыметнікі маюць такія самыя склонавыя канчаткі, як і прыметнікі. А зараз паставце відэа на паўзу і выканайце наступнае заданне. Прачытайце тэкст, ужываючы дзеепрыметнікі, што ў дужках, у патрэбным родзе, ліку і склоне. Спішыце, выдзеліце канчаткі дзеепрыметнікаў. Для беларусаў вялікім грахом лічылася скідваць на падлогу рассыпаныя крошкі хлеба. Крошкі якія? Рассыпаныя. Канчатак ыя. Іх акуратненька збіралі, елі ці аддавалі птушкам. Продкі заўсёды памяталі, што кожная змалочаная зярнятка вечная. Зярнятка якое? Змалочаная. Канчатак ае. Яно тысячагоддзямі захоўвае ў сабе жыццё. Зярняты, знойдзеныя ў грабніцах фараонаў, праз тысячы гадоў кінутыя ў зямлю, прарасталі і давалі ураджай. Зярняты якія? Знойдзеныя, кінутыя,
Каншаткі ыя. А зараз прапаную вам выканаць тэставую работу па разгледжанай тэме.